Вітаем на малітоўным перапынку 8 сакавіка. Сёння трэцяя нядзеля Вялікага посту, крыжапаклонная. Чытаем Евангелле паводле Марка, з 34 вершу 8 раздзелу па 1-9. Слова пра выбар, вернасць і надзею. Каментар дае грэка-каталіцкі святар айцец Ян Майсейчык. Ісус, паклікаўшы натоўп разам з вучнямі сваімі, сказаў ім: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца самога сябе і возьме крыж свой і ідзе за мною. Бо хто хоча выратаваць душу сваю, той загубіць яе. А хто загубіць душу дзеля мяне і дзеля Евангелля, той збавіць яе. Бо што за карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а душы сваёй пашкодзіць? Або што дасць чалавек у выкуп за душу сваю? Бо хто пасаромеецца мяне і словаў маіх у гэтым пакаленні, чужаложным і грэшным, таго і сын чалавечы пасаромеецца, калі прыйдзе ў славе Айца свайго з анёламі святымі». І сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, што ёсць некаторыя з тых, што тут стаяць, якія не пакаштуюць смерці, пакуль не ўбачыць валадарства Божае, што прыходзіць у моцы». Дарагія сябры, ёсць словы Ісуса, якія чалавек хоча прыняць, і ёсць словы, якія хоча абмінуць. Сённяшнія словы належаць да другіх. Ісус кажа: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца самога сябе і возьме крыж свой і ідзе за мною». У габрэйскім мысленні ісці за кімсьці азначае не проста слухаць яго, але стаць ягоным вучнем, падзяліць ягоны шлях і ягоны лёс. Вучань не выбірае сабе толькі тыя словы настаўніка, якія яму падабаюцца. Ён выбірае самога настаўніка. Але што значыць адрачыся самога сябе? Гэта не пагарда да сябе і не знішчэнне сваёй асобы. Пісанне кажа, што чалавек створаны паводле вобразу Божага, і таму не можа быць гаворкі пра тое, каб знішчыць тое, што Бог стварыў. Адрачэнне самога сябе – гэта адрачэнне ілюзіі, што я належу самому сабе. Гэта вырачэнне прэтэнзіі быць уласным цэнтрам і ўласным выратаваннем. Прарок Ярэмія казаў: «Пракляты чалавек, які спадзяецца на чалавека і робіць цела сваёй апорай». Гэта значыць, што калі чалавек замыкаецца толькі ў межах уласнае сілы, ён робіцца кволым. Але калі чалавек адкрываецца Богу, ён знаходзіць апірышча, што мацнейшае за яго самога. Таму Господ працягвае: «Бо хто хоча ўратаваць душу сваю, той загубіць яе, а хто загубіць душу сваю дзеля мяне і Евангелля, той уратуе яе». Гэта гучыць як парадокс. Але гэта парадокс жыцця. Зерня, калі застаецца толькі зернем, ніколі не стане коласам. Яно павінна ўпасці ў зямлю і страціць сваю ранейшую форму. Толькі тады яно робіцца тым, чым паклікана быць. Чалавек, які трымаецца толькі за ўласны камфорт і бяспеку, паступова губляе глыбіню жыцця. Ягонае жыццё становіцца вузкім, абмежаваным страхам і ўсё больш нарастаючым пачуццём безвыходнасці і бессэнсоўнасці жыцця. Такі чалавек ляпляецца за жыццё, і ягоныя хутка прамінальныя радасці быццам за паветра, а яно ўсё роўна, нібы той жвір паўз пальцы, уцякае прэч. Але чалавек, які давярае Богу настолькі, што гатовы выйсці за межы ўласных прыхамацяў дзеля сцвярджэння евангельскай справядлівасці, адкрывае жыццё шырэйшае, чым ён мог уявіць. Ісус задае пытанне: якая карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, але пашкодзіць душы сваёй? Свет у біблійнай мове – гэта не толькі матэрыяльнае багацце. Гэта ўлада, прызнанне, кантроль, магчымасць быць незалежным. Але душа – гэта само жыццё, сама здольнасць чалавека жыць перад Богам.
Калі чалавек губляе гэта, ён можа мець усё і адначасова нічога. Бо са стратай жыцця ўсё здабытае ў гэтым свеце перастае належаць нябожчыку. У канцы ўрымка збаўца кажа яшчэ адну таямнічую рэч. Ёсць некаторыя з тых, што стаяць тут, якія не пакаштуюць смерці, пакуль не ўбачаць валадарства Божага, што прыйшло ў моцы. Валадарства Божае – гэта не толькі будучыня пасля смерці. Яно пачынаецца там, дзе чалавек перастае жыць толькі дзеля сябе. Там, дзе чалавек давярае Богу больш, чым свайму страху. Там, дзе чалавек не ўцякае ад крыжа, але адкрывае ў ім прысутнасць Бога. Крыж у жыцці чалавека – гэта не толькі пакута. Гэта ўсё тое, чаго чалавек не выбіраў, але што стала часткай ягонай жыццёвай рэчаіснасці. Часта гэта слабасць, абмежаванасць, адказнасць, адзінота, хвароба ці, напрыклад, вернасць, якая патрабуе ахвяры. І менавіта там, дзе чалавек прымае гэта не як бессэнсоўны цяжар, але як месца сустрэчы з Богам, там ужо пачынаецца валадарства Божае. Дык што ж насамрэч губляе чалавек, калі ідзе за Хрыстом? І што ён губляе, калі застаецца там, дзе стаіць? І калі жыццё нельга ўтрымаць навечна, дык дзе яно будзе знойдзена? У тым, што чалавек пакінуў для сябе, ці ў тым, што ён даверыў Богу? Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не водь нас у спокусу, але збав нас от злога. Аминь. Не бойся,